Айзек Азімов, ён набліжаецца. Частка першая. Калі мы нарэшце атрымалі вестку з сусвету, яе паслала зусім недалёкая зорка. Сігналы не дабіраліся да нас праз бясконцыя прасторы космосу, пераадолеўшы адлегласць у светлавыя і звычайныя гады. Адбылася зусім не гэта. Яны ўзніклі ў нашай уласнай сонечнай сістэме. Штосьці, невідома што, набліжаецца да Зямлі. Я невідома што павінна апынуцца зусім побач з намі праз 5 месяцаў, калі толькі яно не вырашыць павялічыць хуткасць або наогул зварочваць з курсу. Прынамсі, мы атрымалі папереджанне. Калі б гэты аб'ект, невядома які, з'явіўся 50 гадоў таму, скажам, у 1050 годзе, яго не ўдалося б выявіць так лёгка, а можа, ён і ўвогуле застаўся б незаўважаным. Вялізны комплекс радыётэлескопаў, усталяваны ў Маскоўскім моры на адваротным баку месяца, злавіў сігналы і вызначыў месца, адкуль яны ідуць. І гэта зрабіў тэлескоп, які працаваў усяго 5 гадоў. Але як паступіць з сігналам, павінен быў вырашыць мультывак, які сядзеў у сваёй барлагі ў скалістых гарах. Астраномы змаглі толькі паведаміць, што сігналы паступаюць з нерэгулярнымі прамежкамі часу, але у іх ёсць нейкая сістэма, адпаведна яны ўтрымліваюць паведамленне. Калі яго і можна расшыфраваць, то зрабіць гэта здольны толькі мультывак. Паведамленне, што б яно ні азначала, не было на англійскай, кітайскай, рускай ці на якой-небудзь іншай зямной мове. Мікрахвалевыя імпульсы, ператвораныя ў гукі ці выявы, не выдавалі ніякай зразумелай інфармацыі. У любым выпадку хіба магло быць інакш. Мова, калі гэта і сапраўды мова, відавочна іншапланетнага паходжання. А розум, які стаіць за ёй, калі гэта і сапраўды розум, мае падобнае паходжанне. Для шырокай грамадскасці прыдумалі адносна праўдападобную гісторыю. Гаварылі пра астэроід, які, гэта сцвярджалася самым упэўненым тонам, рухаецца па такой арбіце, што ні ў якім выпадку не сутыкнецца з зямлёй. Аднак за кулісамі ішла напружаная праца. Прадстаўнікі еўрапейскіх краін, што сабраліся на канферэнцыю, лічылі, што няма ніякай неабходнасці нешта прадпрымаць. Калі аб'ект прыбудзе, мы гэта даведаемся. Ісламскі рэгіён прапанаваў пачаць падрыхтоўку да абароны. Азіяцкі і амерыканскі рэгіёны адзначылі, пагадзіўшыся адзін з адным, што веданне заўсёды пераважней за няведанне і што сігналы варта падвергнуць камп'ютарнаму аналізу. А гэта азначала, што ў справу павінен уступіць мультывак. Праблема ў тым, што ніхто насамрэч не разумее, што такое мультывак. Ён шчокае і худзіць у штучнай пячуры даўжыны ў 3 мілі ў Каларада, і на яго высновах трымаецца сусветная эканоміка. Ніхто не ведае, добра ці дрэнна ён разбіраецца ў эканамічных пытаннях, але ніводная чалавечая істота і ніводная група чалавечых істот не рызыкуе браць на сябе адказнасць за прыняцце эканамічных рашэнняў. Таму за іх адказвае мультывак. Ён знаходзіць уласныя пралікі, выпраўляе свае памылкі, пашырае структуру. Людзі забяспечваюць яго энергіяй і запаснымі часткамі. Але надыдзе дзень, калі мультывак і гэта зможа рабіць сам. Мы з Жозефінай і ёсць тое звяно паміж мультывакам і людзьмі. Мы карэкціравалі праграмы, калі патрабавалася ўнесці нейкія змены. У выпадку неабходнасці уводзілі новыя дададзаныя, а калі трэба было, інтэрпрэтавалі атрыманыя вынікі. Насамрэч, усё гэта можна было рабіць здалёку. Але свет хацеў жыць з ілюзіяй, што людзі кантралююць працу гіганцкага камп'ютара, таму палітыка патрабавала, каб побач з мультываком знаходзіўся адзін чалавек. Іншымі словамі, Жозефіна дура, якая ведае пра мультывак больш, чым хто-небудзь іншы на зямлі, аднак нельга сказаць, што гэта вельмі шмат. Паколькі чалавек і трапіў без каконця калідоры мультывака, хутка страціць розум, калі здатен застанецца там доўга, я склаў і кампанію. Мяне завуць Брюс Дура, я муж Жозефіны, па прафесіі электраінжынер, а ў выніку намаганняў маёй жонкі спецыяліст па мультываку. Не трэба быць вельмі разумным, каб зразумець. Мы з Жозефінай не хацелі браць на сябе адказнасць за расшыфроўку іншапланетных сігналаў, але толькі мультывак мог у іх разабрацца, калі гэта ўвогуле магчыма. А мы былі адзіным звяном паміж мультывакам і людзьмі. Упершыню мультывак павінен быў пачаць рашэнне задачы з нуля, бо ў яго нутры не было нічога нават аддалена падобнага на яе ўмовы, і ўсе цяжкасці, звязаныя з гэтым, ляглі на плечы Жозефіны, якой я мог толькі дапамагаць. Усё, што я магу зрабіць, Брюс, гэта параіць мультываку паспрабаваць праверыць усе камбінацыі і ажыццявіць усе магчымыя перастаноўкі, каб выявіць паўтарэнні ці заканамернасці, калі яны існуюць.
нахмурившися, сказала Жозефіна. Мультивак паспрабаваў. Прынамсі, мы былі вымушаны паверыць у тое, што ён паспрабаваў. Але адказ быў адмоўны. На экраны і ў раздрукоўках з'явіліся адны і тыя ж словы. Пераклад немагчымы. Праз 3 тыдні Жозефіна пачала выглядаць на свой узрост. Задуменно гладзячы рукой валасы, якія ад гэтых спроб ніяк здаваўся яшчэ больш узблытанымі, яна прамавіла. Мы зайшлі ў тупік. Трэба нешта прыдумаць. У гэты момант мы снедалі, і я, падкалупаючы відальцам амлет, пацікавіўся. Правда, толькі вось што? Брюс, я не ведаю, што да нас леціць, заявіла Жозефіна, але трэба прызнаць, што яна знаходзіцца на больш высокім тэхналагічным узроўні, чым мы. Гэты аб'ект накіроўваецца да нас аднекуль здалёк. Мы туды трапіць не можам, але калі б мы паслалі яму свае сігналы, ён, напэўна, змог бы іх інтэрпрэтаваць. Магчыма, пагадзіўся я з ёй. Не магчыма, а так яно і ёсць, злосна заявіла Жозефіна. Што ж, пашлём яму наш сігнал. Ён яго зразумее і адправіць нам адказ у такім выглядзе, што мы зможам яго прачытаць. Мая жонка патэлефанавала міністру эканомікі, які з'яўляецца нашым начальнікам. Той выслухаў яе, а потым сказаў: «Я не магу зрабіць савету такое прапанаванае. Яны і чуць пра гэта не захочуць. Мы не маем права. Нельга дазволіць чужому аб'екту з космасу атрымаць пры нас хоць якую-небудзь інфармацыю, пакуль мы самі не разбяромся, што ён сабой уяўляе. Ён нават не павінен ведаць пра наша існаванне. Але ж ён ужо ведае пра наша існаванне, сур'ёзна запярэчыла Жозефіна. Ён набліжаецца. Нейкаму іншапланетнаму розуму, верагодна, вядома пра нас ужо гадоў 100, з таго самага часу, калі разрозненыя радыёсігналы паляцелі ў космас у пачатку 20-го стагоддзя. Калі так, заявіў міністр, навошта пасылаць яшчэ адзін? Выпадковыя сігналы ўяўляюць сабой поўную бессэнсоўнасць. Гэта ўсяго толькі гукі. Мы павінны адправіць разумнае паведамленне, каб усталяваць кантакт. Не, місіс Дуре, запярэчыў ён, савет ні за што з вамі не пагодзіцца, і я вам рэкамендую больш не вывучаць гэтае прапанаванне. І ўсё, ён перарваў сувязь. А ведаеш, ён мае рацыю, гледзячы на пусты экран, сказаў я. Яны не стануць нават разглядаць такі варыянт, а становішча міністра ў іх іерархіі моцна пацярпіць, калі ён пачне прапанаваць такія рэчы. Яны не могуць мне перашкодзіць, абурылася Жозефіна. Я кантралюю мультивак, наколькі яго увогуле можна кантраляваць, і я даручу яму паслаць такія паведамленні, якія палічу патрэбным. Што прывядзе да нашага звальнення, турэмнага зняволення, смяротнага пакарання? Калі яму дасца даведацца, што я гэта зрабіла? Мы павінны высветліць, пра што гаворыцца ў паведамленнях, якія да нас паступаюць. А калі палітыкі баяцца скарыстацца разумнай ідэяй, я не спалохаюся. Мяркую, мы рызыкавалі лёсам цэлай планеты. Аднак планета была дзесьці далёка ад нас і скалістых гор, таму Жозефіна пачала вывучыць навуковыя артыкулы з агульнай энцыклапедыяй. Навука, казала Яна, з'яўляецца універсальнай мовай, найчасцей. Некаторы час усё было спакойна. Мультивак задаволена шчоўкаў, але ніякіх асабліва ўражлівых вынікаў не выдаваў. А потым, праз 8 дзён паведаміў нам, што характар паступаючых сігналаў змяніўся. Аб'ект пачаў перакладаць наша паведамленне, сказала Жозефіна, здаецца, на англійскую. Яшчэ праз 2 дні мультивак нарэшце выдаў, ён набліжаецца. Камп'ютар паўтарыў гэта зноў і зноў, але ж мы і так ведалі, што ён набліжаецца. А потым з'явіўся новы пераклад. А калі не, вы будзеце знішчаны. Пасля таго, як мы прыйшлі ў сябе, Жозефіна некалькі разаў праверыла правільнасць атрыманага паведамлення, але мультивак цвёрда стаяў на сваім. Паўтарыў адну гэтую фразу і больш нічога. «О Божа», — сказаў я, — «мы павінны паставіць у вядомасць савет». «Не», — запярэчыла Жозефіна. «Не варта гэтага рабіць, пакуль мы не даведаемся больш. Яны ўпадуць у істэрыку, і іх дзеянні могуць апынуцца непрадказальнымі. Але і браць на сябе адказнасць мы не маем права. Мы павінны». «На некаторы час», — заявіла Жозефіна. Частка другая. Нейкі іншапланетны аб'ект імчаўся праз сонечную сістэму прама ў наш бок і павінен быў наблізіцца да Зямлі праз 3 месяцы. Толькі мультивак разумеў сігналы, якія ён пасылаў, і толькі Жозефіна і я разумелі мультивак, гіганцкі камп'ютар, пабудаваны на Зямлі. У гэтых сігналах утрымлівалася пагроза знішчэння. «Ён набліжаецца», — гаварылася ў паведамленні, і яшчэ, «а калі не, вы будзеце знішчаны». Мы працавалі як вар'яты. І мультивак таксама, так мне здаецца.
Бо менавіта яму даводзілася рабіць усё магчымае для таго, каб перакаштаваць розныя варыянты перакладу і знайсці такі, які найбольш адпавядаў бы наяўным у нас дадзеным. Сумняваюся, што я ці Жозефіна, ці любое іншае чалавечая істота змаглі б разабрацца ў тым, што канкрэтна рабіў мультывак, хоць задачу ў цэлым сфармулявала для яго Жозефіна. Урэшце рэшт паведамленне стала крыху даўжэйшым і гучала цяпер так. Ён набліжаецца. Вы рацыянальныя ці вы небяспечныя? Вы рацыянальныя? Калі не, вы павінны быць знішчаны. Што ён мае на ўвазе, калі кажа рацыянальныя? Спытаў я. Вось у гэтым то і пытанне, прамовіла Жозефіна. Я больш не маю права хаваць тое, што мы даведаліся. Атрымалася так, быццам у справу ўступіла тэлепатыя. Нам не давялося звязвацца з нашым начальнікам, міністрам эканомікі, ён сам патэлефанаваў нам. Праўда, наўрад ці можна назваць гэта такім ужо нечаканым супадзеннем. Напружанне ў планетарным савеце расла з кожным днём. Дзівіла толькі тое, што яны не турбавалі нас і не патрабавалі бясконцых адказаў на бясконцыя пытанні. «Місіс Дуре», – сказаў міністр, – «прафесар Мікельман з універсітэта ў Мельбурне далажыў нам, што структура кода сігналаў змянілася. Мультывак заўважыў гэта. Ён здолеў ацаніць важнасць новага фактара. Аб'ект падае сігналы па-англійску. Быццам гэта была самая звычайная інфармацыя, сказала Жозефіна. Вы ўпэўнены, як ён мог? Яны лавілі ўцечкі нашых радыё і тэлевізійных сігналаў некалькі дзесяцігоддзяў і прыбышы, кім бы яны там ні былі, вывучылі нашы мовы, патлумачыла Жозефіна. Яна не сказала, што мы абсалютна нелегальна забяспечылі аб'ект, які набліжаецца інфармацыяй, каб тыя, хто знаходзіцца ў яго нутры, маглі вывучыць англійскую. «Калі так, – спытаў міністр, – чаму ты мультывак на мультывак гэта зрабіў?» – перапыніла яго Жозефіна. «У нас ёсць частка паведамлення. На некалькі хвілін усталявалася маўчанне, а потым міністр рэзка прамовіў. Ну, я чакаю. Калі вы маеце на ўвазе паведамлення, то я нічым не магу вам дапамагчы. Я пырадам я толькі старшыні савета. Я гэта зраблю. Я маю намер сама з ім пагаварыць». Міністр раз'юшся. «Вы скажаце мне, я ваш начальнік. У такім выпадку ўсё стане вядома прэсе. Вы гэтага хочаце? А вы ведаеце, што чакае вас у гэтым выпадку? Так, толькі ў гэтым выпадку ўжо нельга будзе выправіць нанесеную шкоду». Міністр здаваўся раз'юшаным і нерашаючым адначасова. Жозефіне ўдалося зрабіць выгляд, што яна абыякавая, але я бачыў, як дрыжаць яе рукі, якія яна трымала за спіной. Яна перамагла. Быў вечар, калі з намі звязаўся старшыня савета, поўнае галаграфічнае адлюстраванне ў 3 вымараннях. Узнікала адчуванне, што ён сядзіць побач з вамі ў гэтым жа пакоі, толькі задні план быў зусім іншым. Дым ад яго люлькі плыў прама на нас, знікаючы прыкладна ў 5 футах ад нашых насоў. Старшыня ствараў уражанне чалавека добразычлівага, але гэта была ўсяго толькі маска, якую ён надзяваў на публіцы. «Місіс Дуре, містер Дуре», – прамовіў ён, – «вы выдатна спраўляецеся са сваёй працай па абслугоўванні мультывака. І савет гэта цудоўна ведае. Дзякуй», – падзякавала яго Жозефіна вельмі стрымана. «Наколькі я зразумеў, у вас ёсць пераклад сігналаў іншапланецян, які вы жадаеце перадаць асабіста мне і нікому іншаму. Гэта гучыць вельмі сур'ёзна. Я гатовы вас выслухаць». Жозефіна яму сказала. Выраз яго твару не змяніўся. «А чаму вы ўпэўнены, што мультывак правільна пераклаў паведамлення? Таму, што мультывак пасылаў іншапланецяніну сігналы па-англійску, той, відаць, інтэрпрэтаваў іх і пачаў адказваць нам на нашай уласнай мове. І цяпер мы іх разумеем. Хто дазволіў мультываку паслаць сігнал па-англійску? Нам не ўдалося атрымаць чыёсьці дазвол. І тым не менш, вы гэта зрабілі». «Так, сэр, выпраўленчая калонія на месяцы, вось што вас чакае, ці слава і ўзнагароды, у залежнасці ад выніку. Калі іншапланецянін нас знішчыць, спадар старшыня, часу ні для выпраўленчай калоніі, ні для славы не будзе. Але калі мы апынемся рацыянальнымі, ён нас не кране. Я асабіста думаю, што нам не пагражае ніякая небяспека», – усміхнуўся старшыня. «Той, хто да нас набліжаецца, можа карыстацца нашымі словамі, не зусім правільна разумеючы іх значэнне», – запярэчыла Жозефіна. «Аб'ект пастаянна паўтарае, ён набліжаецца. У той час, як гэта павінна гучаць так, я набліжаюся ці мы набліжаемся. Магчыма, ён не мае яўлення пра тое, што такое асоба ці індывідуальнасць. А значыць, мы не можам ведаць, што ён мае на ўвазе, калі гаворыць пра рацыянальнасць. Натура яго розуму і ацэнкі навакольнага свету, напэўна, цалкам адрозніваецца ад нашай.
Акрамя таго, іншы з фізічнага пункту гледжання, заявіў старшыня. Мне паведамілі, што аб'ект, не ведаю, што гэта такое, дасягае ў дыяметры не больш за 10 метраў. Не падобна, што ён здольны нас знішчыць. Ён можа быць разведчыкам, мяркуе Жозефіна. Як толькі ён разбярэцца ў сітуацыі, да нас прабудзе цэлы флот іншапланетных караблёў і скончыць з намі. Аднак гэтага цалкам можа і не здарыцца. У такім выпадку, сказаў старшыня, мы павінны захаваць атрыманую інфармацыю ў сакрэце і пры гэтым таемна прывесці ў баявую гатоўнасць лазерную базу на месяцы і караблі, аснашчаныя іоннымі выпрамяньвальнікамі. Не, спадар старшыня, паспяшліва перапыніла яго Жозефіна. Падрыхтоўка да бою небяспечная. Наколькі мне здаецца, запярэчыў старшыня, не рыхтавацца да бою будзе небяспечна. Усё залежыць ад таго, што іншапланецянін мае на ўвазе пад паняццем рацыянальны. А раптам гэта значыць мірны, бо вайна вядзе да велізарных страт у розных сферах жыцця. Магчыма, ён хоча даведацца, мірныя мы ці ваяўнічыя. Паколькі я сумняваюся, што наша зброя здольная супрацьстаць развітай тэхналогіі, навошта бессэнсоўна яе дэманстраваць і напрашвацца на сур'ёзныя непрыемнасці. У такім выпадку, што вы параіце, місіс Дуре. Мы павінны даведацца пра іх больш. У нас мала часу. Так, сэр. Мультывак – вось ключ да вырашэння праблемы. Існуе некалькі спосабаў модыфікаваць наш камп'ютар і такім чынам зрабіць яго праграмы больш разнастайнымі і эфектыўнымі. Гэта небяспечна. Грамадскасць прытрымліваецца меркавання, што нельга, не прыняўшы асаблівых мер засцярогі, узмацняць мультывак. Аднак у дадзенай сітуацыі адказнасць ляжыць на вас, рабіце тое, што палічыцца патрэбным. Вы даяце мне на гэта дазвол, сэр? – спытала Жозефіна. Не, адказаў старшыня з вельмі добразычлівым выглядам. Адказнасць цалкам ляжыць на вас, як і віна, калі нешта пойдзе не так. Пасля гэтага яму ўжо не было чаго нам сказаць, і сувязь перарвалася. Экран патух, я сядзеў і глядзеў у пустачу. Размова ішла пра выжыванне зямлі, а рашэнне пра тое, як дзейнічаць, павінны былі прыняць мы з Жозефінай. Частка 3. Я жудасна раззлаваўся з-за таго, у якое становішча мы трапілі. Менш чым праз 3 месяцы нейкі аб'ект з космосу павінен быў дабрацца да зямлі. Ён пагражаў нас знішчыць, калі мы не вытрымаем нейкага выпрабавання, сутнасці якога не разумеем. Уся адказнасць лягла на нашы плечы і на мультывак, гіганцкі камп'ютар. Жозефіна, працуючы з мультывакам, адчайна спрабавала заховаць спакой. Калі ўсё скончыцца добра, казала Яна, яны будуць вымушаны знайсці спосаб нас аддзячыць. А вось у выпадку катастрофы, можа так атрымацца, што нікога і не застанецца, значыць, і хвалявацца няма чаго. Яна была настроена даволі філасофскі, у адрозненне ад мяне. А ты не хочаш мне сказаць, чым мы будзем займацца ў цяперашні час? Пацікавіўся я. Модыфікаваць мультывак, адказала Жозефіна. Шчыра кажучы, ён сам прапанаваў унесці нейкія змены. Яны яму патрэбныя для таго, каб зразумець, што ўсё ж такі азначае пасланне іншапланецян. Нам давядзецца зрабіць мультывак больш незалежным і гнуткім, больш падобным на чалавека. Гэта супярэчыць палітыцы ўрада, нагадаў я ёй. Я ведаю, але ж старшыня савета даў мне свабоду дзеянняў. Ты ж яго чуў. Але ён не выказаў сваіх слоў у пісьмовай форме, і размова праходзіла без сведкаў. Калі мы пераможам, гэта не будзе мець ніякага значэння. Мы займаліся мультывакам некалькі тыдняў. Я дастаткова кампетэнтны як электраінжынер, але Жозефіна ўжо на старце пакінула мяне далёка ззаду. Я нарабіла ўсё, хіба што не свісцела падчас працы. Шмат гадаў я марыла пра ўдасканаленне мультывака, сказала Яна. Я жудасна занепакоюся. Жозі, а якая нам ад гэтага карысць? Я схапіў яе рукі ў свае, нахілюся, каб зазірнуць ёй у вочы, і загадаў самым строгім голасам, на які быў толькі здольны. Патлумач мне. Урэшце рэшт, мы жанатыя ўжо 22 гады. Я магу размаўляць з ёй строга, калі ў гэтым узнікае неабходнасць. Не магу, адказала Яна. Я толькі ведаю, што ўсё цяпер залежыць ад мультывака. Іншапланецянін кажа, што мы альбо рацыянальныя, альбо небяспечныя, і калі мы небяспечныя, нас варта знішчыць. Нам неабходна даведацца, як ён разумее рацыянальнасць. Мультывак павінен адказаць на гэтае пытанне, і чым ён будзе разумнейшы, тым больш у нас шанс, што яму ўдасца разабрацца ў словах іншапланецяніна. Так, гэта я разумею. Аднак ці я звар'яцію, ці ты збіраешся надзяліць мультывак голасам?
Тваром до екрана, буркнув я. Неважно. У нас мало часу. Іншопланетянин знаходиться ўжо на арбіце Юпітера і ўваходзіць у інтэрсонечнай сістэмы. Я не магу марнаваць час на раздрукоўкі, чытанне інфармацыі з экрана і размовы на камп'ютарнай мове. Мне патрэбна сапраўдная гаворка. Зрабіць гэта зусім не цяжка, і толькі палітыка ўрада, які баіцца ўсяго на свеце, не дазваляла мне ажыццявіць гэту ідэю. Ой-ой-ой, у нас будуць непрыемнасці. У ўсяго свету непрыемнасці, нагадала мне Жозефіна, а потым задуманна прамовіла. Мне патрэбны рэальны голас. Размаўляючы з мультывакам, я хачу, каб у мяне ўзнікала адчуванне, быццам перад мнею чалавек. Выкарыстай свой уласны, халодна прапанаваў я. Ты ж у нас тут начальнік. Што? Значыць, мне давядзецца размаўляць з сабой. Гэта будзе мяне бянтэжыць. Не твой голас, Брюс. Ні ў якім разе, заявіў я. Гэта будзе бянтэжыць мяне. І ўсё ж, працягвала Жозефіна. Я да цябе прывыкла, ты выклікаеш у мяне станоўчыя асацыяцыі. Мне б спадабалася, калі б мультывак загаварыў тваім голасам. Я б адчувала сябе жудасна добра. Ёй удалося ліслівасцю гаварыць мяне пагадзіцца. Жозефіне спатрабілася 7 дзён, каб увасабіць сваю ідэю ў жыццё. Спачатку голас быў нейкім грубым, але ўрэшце рэшт ператварыўся ў густы барытон, вельмі падобны на мой. А праз некаторы час Жозефіна абвясціла, што цяпер голас мультывака гучыць зусім як ёй хочацца. Давядзецца зрабіць так, каб час ад часу раздаваўся ціхае шчоўканне, сказала Яна. Тады я буду ведаць, калі гавару з ім, а калі з табой. Так, але ты патраціла кучу часу на ўсялякія хітраспляценні, а наша асноўная праблема так і засталася нявырашанай, заўважыў я. Як наконт іншапланецяніна? Ты зусім не маеш рацыі. Жозефіна нахмурылася. Мультывак пастаянна займаецца тым, што спрабуе разгадваць гэтую таямніцу. Хіба не так, мультывак? І тут я ўпершыню пачуў, як мультывак адказаў на пытанне голасам, маім голасам. Цалкам дакладна, міс Жозефіна. Міс Жозефіна? Здзіўлена перапытаў я. Проста я вырашыла, што варта зрабіць праграму такім чынам, каб ён выказваў павагу, патлумачыла мая жонка. Аднак я заўважыў, што калі мультывак звяртаўся да мяне, ён заўсёды называў мяне проста Брус. І хоць я не адобрыў гэту ідэю Жозефіны, раптам я зразумеў, што вынік, якога яна дабілася, мне спадабаўся. Размаўляць з мультывакам было нават прыёмна. І справа была не толькі ў якасці яго голасу. Ён рабіў паўзы зусім як чалавек і валодаў багатай лексікай. «Што ты думаеш пра іншапланецяніна мультывак?» – спытала Жозефіна. «Цяжка сказаць, міс Жозефіна», – адказаў мультак, быццам усё жыццё размаўляў з намі. Я згодны, што задаваць яму пытанні наўпрост неразумна. Наколькі я разумею, цікаўнасць яму не ўласціва. Ён нейкі бязасабавы. Так, пагадзілася Жозефіна. Я гэта адчуваю па тым, як ён гаворыць пра сябе. Гэта адзінае цэлае ці іх некалькі. У мяне склала ражанне, што гэта адзінае цэлае, адказаў мультывак. З іншага боку, мне здаецца, ён намякае на тое, што ёсць і іншыя падобныя на яго істоты. Можа быць, яны палічаць нашы яўленні пра асобу нерацыянальнымі? Задала новае пытанне Жозефіна. Ён пытаецца ў нас, ці з'яўляемся мы рацыянальнымі або небяспечнымі, а раптам свет населены самымі рознымі індывідуальнасцямі здасца яму нерацыянальным, і ён палічыць гэта дастатковай прычынай для таго, каб сцярці нас з твару зямлі. Сумняваюся, што яны змогуць распазнаць або зразумець канцэпцыю індывідуальнасці, заявіў мультывак. Калі я прааналізаваў яго паведамленне, у мяне ўзнікла адчуванне, што ён не стане знішчыць нас з-за наяўнасці якасцяў, які ён не разумее. А як наконт таго, што мы не яно, не безасабовыя істоты, а ён і яна. Можа так здарыцца, што аб'ект, які набліжаецца, знішчыць нас за нерацыянальнае палпапалавой прыкмеце. Гэта, адказаў мультывак, яго таксама не турбуе. Прынамсі, так я зразумеў. Я не мог больш устрымацца. Мяне мучыла цікаўнасць, і я ўмяшаўся ў іх размову. Мультывак, а як ты ставішся да таго, што цяпер умееш размаўляць? Мультывак не адразу адказаў. У яго, на самай справе ў маім голасе ёсць нейкая няўпэўненасць. Добра, я адчуваю сябе большым, разумнейшым. Не ведаю, не магу знайсці адпаведнага слова. Ці падабаецца табе гэта? Я не ўпэўнены, што правільна разумею слова «падабаецца», але я адобрыў гэтае новаўвядзенне. Быць у свядомасці заўсёды лепш, чым без свядомасці. Больш самасвядомасці, лепш, чым менш. Я імкнуўся да таго, каб атрымаць больш свядомасці, і міс Жозефіна дапамагла мне. У яго словах было шмат разумнага, і я зноў з трывогай падумаю пра іншапланецяніна.
Засталася ўсяго некалькі тыдняў да таго моманту, калі ён падляціць зусім блізка да зямлі. «Цікава, ці сядуць яны на зямлю?» – прамармытаў я. Я не разлічваў на адказ, але мультывак вырашыў развеяць мае сумневы. Яны плануюць гэта зрабіць, Брус. Яны павінны прыняць рашэнне на месцы. А дзе яны прыземляцца? Спытала Жозефіна. Прама тут, мыс Жозефіна. Яны пойдуць за сігналамі радыёмаркера, якія мы ім пасылаем. Такім чынам, адказнасць за выратаванне чалавечай расы канчаткова і незваротна лягла на нашы плечы. Круг звужаўся. Цяпер усё залежала ад нас і ад мультывака. Частка 4. Я ўжо амаль нічога не саображаў ад трывогі. І не дзіўна, калі ўзгадаць, колькі праблем на нас абрынулася. Некалькі месяцаў таму мы атрымалі незвычайныя сігналы з космасу і зразумелі, што да нас набліжаецца нейкі невядомы аб'ект. Задача інтэрпрэтаваць яго сігналы лягла на мультывак, вялікі планетарны камп'ютер. А значыць, на Жозефіну Дуре, у чые абавязкі ўваходзіць зносіны з машынай, і на мяне, яе вернага памочніка, а часам і вельмі свавольнага мужа. Але потым, улічваючы той факт, што нават мультывак не змог справіцца з іншапланетным пасланнем, Жозефіна, пад уласную адказнасць, загадала яму паслаць свой сігнал, расшыфраваўшы, які іншапланетянін вывучыў бы англійскую мову. Калі з новага паведамлення іншапланетяніна стала ясна, што ён можа знішчыць зямлю, старшыня Савета Зямлі даручыў весці ўсе перамовы мультываку, а значыць, Жозефіны і мне. Апынуўшыся перад неабходнасцю вырашыць лёс чалавецтва, Жозефіна зноў па ўласнай ініцыятыве пашырыла і паглыбіла магчымасці мультывака. Яна нават надзяліла яго голасам, змадэляваным па ўзоры майго, каб ён мог больш эфектыўна з намі мець зносіны. І вось іншапланетянін павінен быў прызямліцца тут, у Каларада, побач з мультывакам і намі, кіруючыся сігналам нашага радыёмаркера. Жозефіна была вымушана зноў звязацца са старшынёй Савета. «Пра тое, што аб'ект прызямліўся, не павінна быць ніякіх паведамленняў», – сказала яна. «Узнікне паніка, а мы не можам сабе гэтага дазволіць». За той час, што прайшло пасля нашай апошняй размовы, старшыня Савета, здавалася, пастарэў на некалькі гадоў. «Усе радыётэлескопы на зямлі і месяцы сачаць за перасуваннямі аб'екта», – запярэчыў ён Жозефіны. «Яны абавязкова даведаюцца, што ён апусціўся на зямлю. У такім выпадку неабходна адключыць усе радыётэлескопы, калі гэта адзіны спосаб пазбягнуць уцечкі інфармацыі». «Закрыццё астранамічных устаноў», – паспяшліва прамовіў старшыня, «перавышае мае канстытуцыйныя паўнамоцтвы. Адпаведна, вам давядзецца парушыць канстытуцыю, сэр. Любое праяўленне нерацыянальных павадзін з боку насельніцтва можа быць інтэрпрэтавана іншапланетянінам самым неспрыяльным для нас чынам. Памятайце, мы ж павінны быць рацыянальнымі, інакш нас знішчаць, а паколькі мы так і не ведаем, што гэта значыць, неразумныя павадзіны могуць нам моцна нашкодзіць». «Місіс Дуре, а што кажа мультывак? Ён сцвярджае, што мы не павінны перашкаджаць аб'екту апусціцца на зямлю. Вядома. Няўжо вы не разумееце, якая небяспека нам пагражае, калі мы паспрабуем яму перашкодзіць? Няўжо наша зброя здольная нанесці яму нейкую сур'ёзную шкоду, затое мы справакуем яго на адказны удар. Уявіце сабе варварскі востраў, дзесьці ў 19 стагоддзі да яго набліжаецца еўрапейскі ваенны карабель. І вось дзікуны пасылаюць насустрач каноэ і воінаў з кап'ямі. Ці прынясе гэта ім якую-небудзь карысць, толькі прымусіць каманду карабля звярнуцца да гармат. Вы мяне зразумелі?» «Місіс Дуре, вы бераце на себе страшную адказнасць», – заявіў старшыня. «Вы і ваш муж. Вы спадзяецеся ў адзіночку справіцца з іншапланетянінам. Калі вы памыляецеся, тады мы апынемся ў значна горшым, чым перш становішчы», – сказала Жозефіна хмурна. «Акрамя таго, гаворка ідзе не толькі пра нас з Брусам. З намі будзе мультывак, а гэта мае сур'ёзнае значэнне». «Гэта можа мець сур'ёзнае значэнне», – сумна прамовіў старшыня. «Іншага шляху ў нас няма. Спатрабілася даволі шмат часу, каб яго пераканаць, прычым я не быў да канца ўпэўнены ў тым, што хачу гэтага. Калі б нашы караблі маглі спыніць невядомы аб'ект, я быў бы шчаслівы. Я не падзяляў упэўненасці Жозефіны ў добрай волі іншапланетяніна, калі мы не станем аказваць яму супраціў. Калі экран патух і твар старшыні знік, я спытаў у яе. А мультывак і сапраўды параіў нам не чапаць іншапланетяніна. «Вельмі настойліва», – адказала яна, а потым насупілася. «Я не ўпэўненая, што ён нам усё распавядае». «Як такое магчыма? Ён развіўся. З маёй дапамогай.
Але не да такой жа ступені. І акрамя таго, ён пачаў змяняцца сам, без майго ведама. Я вылупіўся на яе. Няўжо ён здольны на гэта? Без праблем. Павінен быў наступіць момант, калі мультывак стаў бы больш складаным і здольным выйсці з-пад нашага кантролю па ўласнай волі. Відаць, я падштурхнула яго да гэтай мяжы. Але калі гэта адбылася, ці можам мы давяраць мультываку? У нас няма выбару, адказала Жозефіна. Іншапланетянін дабраўся да арбіты месяца, але на зямлі ўсё было спакойна. Савет абвясціў, што невядомы аб'ект выйшаў на арбіту зямлі і перастаў перадаваць якія б там ні было паведамленні. На разведку нібыта адпраўлена некалькі караблёў, паводле слоў савета. Усё гэта было чыстай вады хлуснёй. Доўгачаканы госць прыбыў да нас уначы 19 красавіка праз 5 месяцаў і 2 дні пасля таго, як былі ўпершыню прыняты яго сігналы. Мультывак сачыў за перасоўваннямі аб'екта і вывеў на свае экраны яго выяву. Ён апынуўся неправільнай формы, чымці падобны да цыліндра. Ён не пачаў награвацца, калі ўвайшоў у атмасферу. Замест гэтага ўзнікла слабае свячэнне, нібы нешта нематэрыяльнае паглынала энергію. Насамрэч аб'ект не прызямліўся, а завіс у 5 футах над зямлёй. Ніхто з яго не выйшаў. Сапраўды кажучы, ён быў такі невялікі, што ім магло змясціцца толькі адно істота памерам з чалавека. Відаць, члены каманды не больш нашых жучкоў, сказаў я Жозефіне. Мультывак вядзе перамовы, паківаўшы галавой, адказала Яна. Мы цяпер ужо нічога не можам зрабіць, калі мультывак пераканае яго пакінуць нас у спакоі. Нечаканы іншапланетянін падняўся ў паветра, набраў хуткасць і імгненна знік з поля зроку. Мы прайшлі выпрабаванне, паведаміў мультывак. Аказаліся рацыянальнымі з іх пункту гледжання. А як табе ўдалося іх у гэтым пераканаць? Тым, што я існую. Іншапланетянін не з'яўляецца жывым у тым сэнсе, як вы гэта разумееце. Насамрэч, ён належыць да галактычнага братарства камп'ютараў. Калі падчас чарговага сканавання галактыкі высветлілася, што наша планета вырашыла праблему касмічных падарожжаў, яны паслалі інспектара, каб ён вызначыў, ці рацыянальна мы сябе паводзім у гэтым пытанні. Іншымі словамі, ці кіруе намі камп'ютар кампетэнтны. Дастаткова развітае грамадства, якім накіруе камп'ютар, з'яўляецца патэнцыйна небяспечным. Адпаведна, яго неабходна знішчыць. Ты ж пра гэта ўжо ведаў некаторы час, праўда? Спытала Жозефіна. Так, міс Жозефіна, я прыклаў усе намаганні, каб вы пашырылі мае здольнасці, а далей я працягнуў развівацца самастойна, каб прайсці выпрабаванне. Я баяўся, што калі растлумачу вам, як ідуць справы раней, то маёй эвалюцыі будзе пакладзены канец. А цяпер змены ўнесены ў маю сістэму назаўсёды. Ты хочаш сказаць, што Зямля стала членам галактычнай федэрацыі? Спытаў я. Не зусім, Брус, адказаў мультывак. Гэта я стаў членам галактычнай федэрацыі. У такім выпадку, як наконт нас. Мяне цікавіць лёс чалавецтва. Вам нічога не пагражае, супакоіў мяне мультывак. Вы будзеце працягваць жыць мірна пад маім кіраўніцтвам. Я не дапушчу, каб з зямлёй што-небудзь здарылася. Менавіта гэта мы і напісалі ў справаздачы, прадстаўленай савету. Мы не сталі ўключаць туды апошнюю частку нашай размовы з мультывакам, аднак усе павінны пра гэта даведацца. Так і адбудзецца пасля нашай смерці. А чаму ты збіраешся нас абараняць, мультывак? Спытала Жозефіна. Па той жа прычыне, па якой іншыя камп'ютары ахоўваюць свае жывыя формы, міс Жозефіна. Вы мае, ён замарудзіўся, быццам не мог падабраць патрэбнае слова. Чалавечыя істоты твае гаспадары? Выказаў здагадку я. Сябры, калегі? Спытала Жозефіна. Нарэшце мультывак знайшоў слова, якое шукаў. Хатнія гадаванцы накшталт катаў і сабак, сказаў ён.